Дзяржаўтаінспекцыя працуе ва ўзмоцненым рэжыме. З 24 па 28 ліпеня ў краіне рэалізуецца комплекс прафілактычных мерапрыемстваў. Мэта папярэдзіць і спыніць кіраванне транспартам у стане алкагольнага ап'янення. Пад асаблівым кантролем месцы масавага адпачынку, забаўляльныя установы і аб'екты гандлю. У першым паўгоддзі 2020-га ў Гомельскай вобласці па віне нецвярозых вадзіцеляў адбылося 17 дарожна-транспартных здарэнняў, у якіх 6 чалавек загінулі і 17 атрымалі раненні. На дарогах вобласці затрыманыя больш як 1500 вадзіцеляў у нецвярозым стане. Госавтоинспекция напоминает о том, что управление транспортным средством в состоянии опьянения, либо передача управления такому лицу, либо отказ от прохождения свидетельствования влечет наложение штрафа от 50 до 100 базовых величин с лишением права управления сроком на 3 года. В случае повторного такого нарушения после наложения административного взыскания в течение года человек может быть привлечен уже к уголовной ответственности. Кроме того, транспортное средство, на котором совершено данное преступление, будет подлежать специальной конфискации, независимо от права собственности.